У эфиры Белсату короткое выдание новина у середы 6 снежня. Для вас працую Александр Борозенко. Витаю. Выбух у жилым доме у Полоцким районе. Два человеки потерпели. Здарэнне отбылося учора ўвечары у аграгарадку Захарычы. Паводле папярэдняй информации, у одной из кватэраў узарваўся газовы балон. У выніку выбуху у доме обваліліся пліты перакрыцця другога паверху. З-пад завала удалося дастаць жыхароў кватэры 47-гадовага мужчыну і ягоную 83-гадовую маці. Цяпер яны ў шпіталі ў цяжкім, але стабільным стане. Следчыя высвятляюць прычыну трагедыі. Паводле адмыслоўцаў Віцебск аблгазу, газавае абсталяванне ў кватэры было ў парадку. Мясцовыя ўлады абяцаюць да канца дня рассяліць жыхароў пашкоджанага дому ў часовае жытло. Тело забитой расейцами украинской 15-годовой девчины, якая лечилась зниклою, больше за полтора года ховали от родных у Мазары. Подробязности жудасной истории приводит выдание abos.ua. Арына Яцюк разам з бацькамі і малодшую сястрою спрабавалі выехаць з зоны баявых дзеянняў 3 сакавіка мінулага года. Непадалёк ад Кіева на Жытомірскай трасе іхныя машыны з пазнакаю «Дзеці» былі абстраляныя расейскімі войскамі. Бацькі загінулі на месцы, малодшая сястра Валерыя цудам не пацярпела, а Арына атрымала раненне ў сцягно. Пазней расейскія салдаты адвезлі Валерыю ў адну з суседніх вёсак, а пра Арыну паведамілі, што павязуць на лекаванне ў Беларусь. З таго часу ніякай інфармацыі про лёс дзяўчынкі не было. Амаль два гады ўлады Беларусі хлусілі на запыты родных Арыны і казалі, што яе ў Беларусі няма. Але аказалася, што ўвесь гэты час цела дзяўчыны, якая, як выглядае, загінула ў дзень ранення, захоўвалі ў моргу Мазыра. Толькі ў кастрычніку, пасля перадачы ўкраінскаму боку целаў загінулых, Яніну ўдалося апазнаць паводле ДНК. Дзяўчыну пахавалі ў Умані побач з бацькамі. У Капыльскім районе мужчына загінуў пад коламі цягніка. Трагедыя адбылася ўчора ўвечары каля вёскі Дзягцяныя. 63-гадовы мужчына ішоў уздоўж чыгункі і не рэагаваў на гукавыя ды светлавыя сігналы грузавога цеплавоза. У прычынах трагедыі разбіраюцца следчыя. Мытнікі Літвы перахапілі партыю беларускіх кантрабандных цыгарэтаў коштам у 2 мільёны еўраў. Нелегальныя тытунёвыя вырабы спрабавалі ўвесці ў краіну ў аўтацыстэрне. Па дакументах яна праходзіла як пустая, але пры дадатковай праверцы ўнутры мытнікі выявілі 900 каробак з цыгарэтамі беларускай вытворчасці. Кіроўцу аўтацыстэрны дапрасілі і пасля вызвалілі пад залог у 15 тысячаў еўра. Недзіцячыя гульні лукашыстаў. У лагеры Зубраня зладзілі суд над экстрэмізмам. У лагеры гэтае дзейства назвалі «дзелавою гульнёю». Дзецям раздалі ролі прокурораў, сведкаў, адвакатаў і пацярпелых. Суддзёю выступаў загадчык аддзелу навучальнай працы Ігар Новікаў. Цікава, што ў імправізаваным працэсе прысутнічалі і прысяжныя, што не характэрна для лукашэнкаўскіх судоў. Вынікам паседжання прадказальна стаўся абвінаваўчы вырак экстрэмізму. Гоняць да прамой лініі. Сваякі расійскіх мабілізаваных паскардзіліся Пуціну, што байцоў кідаюць на, цытата, «мясныя штурмы аўдзеюкі», каб узяць горад да прэс-канферэнцыі прэзідэнта. Пра гэта паведамляе выданне «Важнай історыі» са спасылкаю на калектыўны ліст сваякоў расійскіх вайскоўцаў. Дакумент падпісалі больш за 100 чалавек. Аўтары сцвярджаюць, што падчас актыўнай фазы наступу ў лістападзе камандаванне распарадзілася адправляць на штурмы вайскоўцаў нават сярэднюю цяжкасцю раненняў, каб яны, цытата, далечваліся ў акопах. Адзначаецца, што ў складзе штурмавых брыгадаў каля Аўдзеюкі застаюцца вайскоўцы ў сярэднім старэйшыя за 40 гадоў. Бальшыня не была ў адпачынку з пачатку мабілізацыі. Кіраўнік Венесуэлы Ніколас Мадура афіцыйна аб'явіў частку тэрыторыі суседняй Гаяны новым штатам Венесуэлы. Акрамя таго, Мадура даў тэрмін 3 месяцы для спынення здабычы нафты на ўчастках марскога шэльфу паводле ліцэнзіяў, якія замежным кампаніям раней выдаў урад Гаяны. Ніколас Мадура нават паказаў новую мапу Венесуэлы з залучаным у яе рэгіёнам Эсекіба. Раней на венесуэльскіх мапах Гаяна Эсекіба заўсёды заставалася заштрыхаванай як спрэчная тэрыторыя. З прычыны тэрытарыяльных прэтэнзіяў з боку Венесуэлы ўлады Гаяны ўжо звярнуліся ў Раду бяспекі АА. Тым часам у сацыяльных сетках з'яўляюцца паведамленні, што на мяжу з Венесуэлаю перакінутыя каля 300 бразільскіх вайскоўцаў і дзясяткі адзінак браняванай тэхнікі напярэдадні магчымай ваеннай аперацыі Венесуэлы супраць Гаяны. Мужыцкая праўда Кастуся Каліноўскага загучала галасамі знакамітых беларусаў сучаснасці.
Выдавецтва літаральна прэзентавала аўдыокнігу з агучанымі тэкстамі першай беларускамоўнай газеты. У іх Кастусь Каліноўскі звяртаўся да народу падчас паўстання 1862-1863 гадоў. Сем тэкстаў нацыянальнага героя супраціву агучылі музыкі Александр Памідораў, Лявон Вольскі, Руся і Владзімір Пугач, а таксама журналісты Мікіта Мелказёраў і Дзяніс Дудзінскі ды блогер Глеб Сямёнаў. Цяпер настаў такі час, што мы самі можам пісаць і то пісаць і такую праўду справядлівую, як Бог на небе. І гэта ўсе навіны ў кароткім выданні. Заклікаю, калі для вас гэта бяспечна, ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Поўная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, у вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.